Вітаю, спадарства! У эфіры аб'ектыў з навінамі па-беларуску і без цэнзуры. З вамі Вольга Старасціна. І сёння ў нашым выданні. Тры крымінальныя артыкулы для Бабарыкі ды працяг затрымання ў ягоных паплечнікаў. Это еще больше консолидирует и еще больше заставляет верить в то, что мы делаем, это правильно, и нас это не остановит. Остались единицы болеющих людей. Неужо на коронавирус подейничали рецепты от Лукашенки? Сегодня, можно сказать, мы победили. Российцы полюбили белорусочку. Да тут леса, вся воздух хороший. Там нет у нас такого. Адмыванне грошай, ухіленне ад аплаты падаткаў і давання хабару. Толькі на 15-ты дзень з моманту затрымання стала вядома, у чым абвінавачваюць Віктара і Эдуарда Бабарыкаў. А тым часам працягваюцца арышты паплечнікаў Бабарыкі. Ці запалохалі гэткія рэпрэсіі беларусаў, высвятляў Александр Папко. Департамент фінансавых расследаванняў затрымаў Алену Каргачову, сяброўку ініцыятыўнай групы Віктара Бабарыкі. Яна была асабістай памочніцай экс-кіраўніка Белгазпрамбанку і працавала з ім 20 гадоў. У доме Віктара Бабарыкі тым часам пачалі трэці ператрус. Происходит давление на близкое окружение Виктора Дмитриевича. Очевидно, что происходит давление на штаб и на работу штаба, потому что уже пострадало несколько членов инициативной группы. Поводле справы Белгазпрамбанку у следшие изоляторы разместили больше за 20 человек. Четверых из них правооборонцы признали политвязнями. Агулом у списе вязня усумления, складенным правооборонным центром «Весна», уже 22 особы. Я как представитель Швеции и члены правительства Швеции тоже об этом говорила, что нас очень настораживает. То, что сейчас пока происходило во время этой предвыборной кампании, это задержание, это различные препятствия, которые ставятся кандидатам. Вызволение политвязню и проведение справедливых выборов. Ролик «Культ протест» такими потребованиями записали 27 белорусских музыков, поэтов и акторов. Людей выкрадают, неведомые у цивильном, не представившиеся, кидают у машины без опознавальных знаков. Забирают блогеров, журналистов, кандидатов, тяжарных женщин, инвалидов, просто невинных людей на улице. Я призываю спынить вылу людей, как живел. Я заклинаю памятаться и выпустить на свободу наших кандидатов. Тут зараз не просто тоталитарный режим, тут фашизм. Давайте разом скажем стоп фашизму у центра Европы. Свободу политвязням. На допомогу вязням сумления за 7 дзён белорусы по всем свете собрали рекордную сумму – 105 тысяч долларов. Сбор сродков протягивается. Кому они пойдут? В первую очередь мы отдаем приоритет тем, кто первый раз трапил под штраф альбо на сутки, альбо тем, кто из региона. Тут у обоих выпадках психологичный момент, потому что, когда человек первый раз трапил, то ему страшно, это как бы, ну, удар по голове, удар по психице, а у регионах банально так само подается, что ты застаешься сам на сам с системой. Фаворит президентской гонки за кратами, однако политическая кампания протягнется навод после выборов. Представники штаба Виктора Бабарыки обмерковали с экспертами, политиками да громадскими активистами, как провести референдум о вертании Конституции до редакции 1994 года. Так мы разумеем, что может это не отрымается. Коли это не отрымается, у нас есть иншие инициативы и иншие деяния, которые будут робиться. Желательно людей объединять вокруг дел конкретных и дел таких, когда есть реальные шансы довести это дело до конца. Вот отменить что-то, да, или там наоборот, что-то куда-то внести. Пусть на самом местном уровне, не высоком уровне, у людей нет опыта маленьких побед. Тем часом у Байнете стартовал новый флешмоб «Пропала подпись». Уже больше за сотню белорусов опубликовали у соцсетках сдымки со своими автографами. Гэтак прихильники Виктора Бабарыкі протестуют супроти рашэння Центра выборкаму отбраковать 200 тысяч подписов с 365 тысяч собранных кандидатам. З якой причины подписи признали несоправдными, команда Лидии Ярмошиной из ЦВК тлумачить отмовилась. Александр Папко, Белсат. Триумфальным референдумом об довере Путину назвали у Кремля голосование об изменах у Конституцию. Амаль 78% российцев подтримали правки, обвестил российский центр выборкам. Одним регионом, который проголосовал супраць изменов, стала Ненецкая автономная округа.
Папраўкі, між іншага, абнуляюць прэзідэнцкія тэрміны Владзіміра Пуціна і дазваляюць яму ўдзельнічаць у выбарах яшчэ двойчы. Пашыраюцца і паўнамоцтвы прэзідэнта. Ён зможа сам кіраваць урадам, прызначаць генпракурора і суддзяў канстытуцыйнага суда. Будзе кіраваць таксама Саветам бяспекі. У абноўленай канстытуцыі замацоўваецца інстытут шлюбу як саюзу мужчыны і жанчыны. З'яўляюцца папраўкі пра веру і расійскую мову. А канстытуцыйны суд атрымлівае права адмяняць рашэнні міжнароднага арбітражу. Голосаванне працягвалася тыдзень. Руху абарону правоў выбарнікаў «Голас» паведаміў пра больш як 1500 скаргаў, прынамсі ў палове з іх былі прыкметы парушэнню працэдуры галасавання. Аплату дарожнага збору для ўладальнікаў аўтаў адвяжуць ад праходжання тэхагляду. Адпаведнае заданне даў Лукашэнка ў адмысловым распараджэнні. Не адзін год людзі прасілі аб гэтым, але толькі перад выбарамі дачакаліся рэакцыі. Памер дарожнага збору складае ад 80 до 300 рублёў у залежнасці ад вагі аўтамабіля. Яго трэба плаціць пры праходжанні тэхагляду, і гэта змушае шмат якіх кіроўцаў ігнараваць працэдуру, бо штраф за адсутнасць тэхагляду значна меншы – 27 рублёў. Паводле інфармацыі прадпрыемства «Белтэхагляд», больш за палова прыватных уладальнікаў аўтаў цяпер тэхагляду не праходзіць. Не чытаць на працоўным месцы, а дакладней працаўнікам нацыянальнага парку Белавежская пушча забаранілі чытаць толькі сайты Тутбай і Анлайнер. Адпаведны дакумент ананімна даслаў рэдакцыю партала Тутбай працаўнік парку. З ягоных словаў загадам азнаёмілі пад подпіс. Правяраць яго выкананне штодзённа маюць тэхнік-праграміст і адміністратар сетак. Тутбай скіраваў на адрас арганізацыі афіцыйны запыт. Нацыянальны парк Белавежская пушча ў падпарадкаванні ўпраўлення справамі кіраўніка Беларусі. Паводле рэдакцыі, раней з падобнымі праблемамі да іх ужо звярталіся працаўнікі арганізацыі, што таксама падпарадкоўваюцца ўпраўленню. «Я хачу, каб у кожнага беларуса быў клачок землі», – заявіў днямі Лукашэнка, ды заклікаў пры магчымасці набыць яго. Толькі паводле заканадаўства грамадзяне не маюць права валодаць зямлёй. Яна ўся належыць дзяржаве. Мы можам валодаць толькі будынкамі. Калі зямельныя інтарэсы дзяржавы і грамадзянаў не супадаюць, узнікаюць канфлікты. Ярослаў Сцешык пра адзін з іх. Жыхары вуліцы Сялянскай у цэнтры Гомеля добраўпарадкавалі свой двор з 57 года, калі заселіліся. За свой кошт садзілі дрэвы, рабілі кветнікі ды альтанку. Што зрабіла домаўправленне? Убрала беседку, которая была очень красивая. Убрали вот эти ограждения на цветниках, на которые мы сами собирали деньги и сами устанавливали. Сказали, мы вам поставим новые. Это было 5 лет назад. И 5 гадоў, як ідзе змаганне між гараджанамі ды гарадскімі ўладамі. Вось за гэтыя 20 падсобак. Пабудовы для захоўвання асабістых рэчаў і закруток. Капітальныя пограбы, моцнае дрэва. Усё гэта людзі хочуць адрамантаваць за свой кошт. Конечно, они выглядят не очень презентабельно. Есть некоторые, на которых упало дерево вот крайне, его все время как бы на него показывают пальцем, но хозяин не может ничего делать, потому что нет никакой документации, на основании которой он может заниматься реконструкцией и ремонтом своего сарая. Чиновники с горвыканкаму потребуют снести побудовы. Приезжали инспекторы из Министерства надзвычайных ситуаций, бо подсобки небыта у аварийном стане, клеили стужку небеспечно. Приезжали коммунальники, спробовали заварить уваход металлом, люди потребовали документы на гэтыя працы. Камунальнікі выклікалі міліцыю. Хаця ў верасні камісія адміністрацыі цэнтральнага раёну дала дабро на рэканструкцыю падсобак за кошт уладальнікаў, пазней тая ж адміністрацыя падала на грамадзянаў у суд. Как можна сабраць людзей і сказаць, все нормально, таварищы, все, вам выделяем землю, делайте, занимайте, заказывайте проекты, все будет и так далее, и так далее. Как результат, нас всех вызвали в суд. Жыхары дому нанялі адваката, які патрабаваў прадставіць дакументы пра неабходнасць зносу, а не толькі меркаванне чыноўнікаў, што падсобкі непрыгожыя. Надо дакументы. Мы живем в правовом государстве. И третий раз, это когда уже третий раз нас пригласили, то это администрация центрального района забрала свое Исковое заявление. Теперь документы на разгляде у коммунальников, решения нема, а люди ведут переписку с усими державными органами. У нас такое подозрение, что все это делается специально, чтобы будоражить людей,
чтобы мы поняли, что нельзя доверять власти. При этом неофициально горожане имеют звездки, что замест ихних господарчих побудовов улады планируют узвести еще одну автостоянку для областного управления милиции. По великому рахунку городские улады повинны были распрацевать проект детальной планировки. На этом проекте они повинны были транслировать то, что они хотят иметь, там износ, либо нечто побудовать на этом, либо просто на этом место зарабить парк и вынести это на громадское меркование, где все горожане могли бы выказаться, подобается им проект, не подобается, порушает или не порушает. Дзяніс Кобрусяў дадае, калі зносіць гэтыя будынкі для гарадской неабходнасці, то іх уладальнікі маюць права на кампенсацыю. Яраслаў Сцешык, Белсад. Сацыяльная дыстанцыя і маскі, імшы на адкрытым паветры. Каронавірус унёс змены ў штогадовы Будслаўскі фэст. На ўрачыстасць у гонар ушанавання іконы Маці Божай Будслаўскай збіраюцца вернікі з усяе Беларусі. А Уладзіслаў Завальнюк, пробашч Менскага касцёла святых Сымона і Алены, прыехаў на монаколе. Ні ад чого не залежыш, ні руль, нічого не трэба, ўсё ў педалях. Як няма машын, асабліва такія вузкія дарогі, то ляціш як птушка, ну, просто прыгажосць. Заўсёды такая вельмі атмасфера добрая, святочная, радасная, духовна ўзвышаная. Мы верым, што вось тут, памаліўшыся за сваіх родных, блізкіх, за сваю краіну, за лёс нашай краіны. Гэта дапаможа нашай краіне збавіцца ад дыктатуры. І таго ж самага, напэўна, і дабрыні, і павагі ў грамадстве, і любові хочацца і зараз, асабліва ў гэты цяжкі час, час пандэміі. Бог застаецца, не глядзячы на тое, што пандэмія каронавірусу, ну, моцна ўсім нам дакучае. І да каго мы будзем звяртацца? Звяртаемся да Бога, а найкарацейшы шлях да Бога – гэта Марія. Мы перамаглі каронавірус, канстатаваў сёння Лукашэнка. Тым часам Сусветная арганізацыя здароўя папярэджвае, што COVID-19 ізноў узмацняецца ва ўсім свеце. І ва ўмовах адсутнасці вакцыны і лекаў заклікае да разважлівасці. На планеце ўжо амаль 11 мільёнаў інфікаваных. Наша сістэма здравоохранення выстаяла, но мы не зніжаем градус барьбы, хаця ўжо сёння можна сказаць, мы победили. И после окончательной победы над COVID-19 обязательно отдельно встретимся с нашими врачами, которые сегодня все еще на посту, пусть остались единицы болеющих людей. Арифметычныя падлікі нават паводле афіцыйных звестак паказваюць, што хворых на сённяшні дзень больш як 13,5 тысячаў. Агульная колькасць інфікаваных паводле Міністэрства аховы здароўя набліжаецца да 63 тысячаў. Прызналі 7 смерцяў ад COVID-19 цягам сотняў. Віцебская ініцыятыва BY COVID-19 «Дапамога дактарам Беларусі» завершылася. За 3 месяцы волонтеры пашылі больш за 7,5 тысяч масак, нарукаўнікаў, бахілаў, халатаў і камбінезонаў. Сродкі аховы перадаваліся ў медычныя установы і дамы састарэлых. Ситуация пандемии поставила врачей в очень безвыходную ситуацию, в том отношении, что и защититься им нечем, и они не могут. И государство, поставив Беларусь и народ Беларуси, и врачей в ситуацию полного неведения, сделало так, что это начали делать волонтеры. Не потому что мы это должны, а потому что это гражданский долг. Когда я шила вот эти бахилки и нарукавники, я только думала о том, чтобы тот человек, который будет им пользоваться, чтобы он остался жив и здоров. Оказалось очень страшно осознавать, что насколько хрупкая человеческая жизнь тех родных, близких, которые, в принципе, не зная всей опасности этой болезни, были вынуждены идти на работу, выполнять свои должностные обязанности и, в принципе, делать все возможное. И поэтому наша задача была всячески им помочь. За час работы да руху далучыліся і швачкі-аматаркі, у якіх швейныя машынкі стаялі дома без справы, і майстры рамонту машынаў да шыцця, і кіроўцы. Цяпер пашытыя сродкі аховы, якія яшчэ засталіся, пакуюцца і адпраўляюцца ў іншыя вобласці – Мінскую, Берасцейскую, Магілёўскую ды Гарадзенскую, туды, дзе гэта неабходна.
ад ліпеня пасля перапынку беларускія санаторы адкрыліся для беларусаў ды іншаземцаў. Уладальнікі пуцёвак ужо засяліліся, адпачываюць і лечацца. Найбліжэйшыя да сталіцы санаторы не дзеля адпачынку, а дзеля працы наведаў Александр Путіла. Беларускія санаторыі падчас разгулу пандэміі рэагавалі на яе па-рознаму. Некаторыя ва ўмовах, калі не быў абвешчаны ўсеагульны каранцін, прымалі наведнікаў ледзь не да пачатку лета. І там, на жаль, здарыліся выбухі захворванняў. Хтосьці перастрахаваўся і вырашыў пачакаць, пайшоўшы на вымушаны прастой цягам 2-3 месяцаў. І ўжо сёння ў Беларусь пацягнуўся цэлы шэраг грамадзянаў Расіі, якія аддаюць перавагу санаторыям, што знаходзяцца бліз Менску, беларусачка альбо крыніца. Крыніца месца вельмі папулярнае. Сюды прыязджаюць не толькі падчас адпачынку альбо ўвогуле на некалькі дзён падмацаваць здароўе, але ім гэта накіравана на 10-14 сотняў, каб прайсці як мага больш эфектыўны і якасны курс лячэння. Мне проста здесь спакойна. Спакойна, хорошо, лес. Город рядом, могу поехать на мероприятие. Ну, я посмотрю, как я себя буду чувствовать здесь, как мне понравится. Потом, если продлю тогда. Як прызналіся нам беларускія наведнікі, прафсаюз аплочвае ад агульнага кошту пуцёўкі 25%. Расейцы плацяць усё цалкам. У сувязі з эпідэміяй каронавірусу ў санаторыі крыніцы вырашылі не павышаць коштаў і пакінуць іх у межах мінулага года. Я аддыхаю здесь не первый год. Мне очень нравится обслуживание, очень нравится персонал, процедуры. Вообще очень все прекрасно здесь. А почему выбрали санаторий этот именно? Я не знаю. Тут то, что я болею, то лечат. А из какого города вы приехали? С Москвы. Да тут леса, вся воздух хороший. А там нет у нас такого. Просто сейчас, кроме Белоруссии, поехать-то некуда. Ну, разве что где-нибудь еще в России отдохнуть. У первый день обновления працы у границу заехали ледь не полсотни особо, у сирот таких 7 российцев. Причем до середины месяца планируется принять агулом каля 200 громадян в России. Держава-соседка дозволила выезжать с краины тем, кто набыл путевки в Беларуси. В связи с пандемией у санатории натурально принимаются максимальные заходы безпеки. Приняты максимальные меры по поводу дистанцирования. Мы организовали питание в 2 смены. То есть мы расселяем людей, если они не приехали с семьей, по одному человеку в номер. Так само пакуль зменшылі колькасць прыёму грамадзянаў і пры пяціразовым харчаванні адмовіліся ад шведскага стала. Заўсёды на вахце дзяжурны доктар, дзяжурная медсестра, усе пацыенты праходзяць тэрмаметрыю. Што будзе далей прадказваць у сённяшніх умовах, не можа ніхто. Але месцы ў гэтым санаторыі турысты з Расіі забранявалі ўжо на верасень, кастрычнік ды нават лістапад. Александр Пусіла, Белсат. Калі нешта рабіць, то з душою, асабліва калі гэта датычыць беларушчыны нацыянальных традыцыяў і калі гэта дазволена рабіць у цэнтры сталіцы. Такія ўмовы меў БРСМ, каб зладзіць дзень вышыванкі. Як атрымалася, пабачым. Вон, калі світанак пачынаеш, і такія ж майкі, як прадаваліся на Symbol Buy. Ну, гэта ж проста скрасці і паказаць, што мы робім. Ну, як і ўсё ў Беларусі. Сімвалічна і, понимаете, это ж традыцыі, нашы корні, это весьма-весьма, вообще-то, надо маладзёжь привлекаць побольше. Здорово, молодцы. Бабуля когда-то говорила, у неё спросили, подарите вышиванку свою. Она говорит, не, деточка, нельзя, а то ж меня на тым богу свете не познают свое. А заўтра, спадарства, нават калі вы не пойдзеце ў цэнтр свайго гораду, у інфармацыйным вакууме вы не застанецеся. Цягам 2 гадзінаў мы будзем у жывым эфіры расказваць і паказваць тое, што адбываецца ў краіне. Будзьце з Белсатам ад 19 гадзіны. Сустрэнемся заўтра. Усяго вам самага добрага.